і атрымаў прэмію Аляхновіча за турымную лірыку. Думаеце, такога не бывае? Лічыце, што вас не датычыцца. Але рэжым за кратамі неба хавае, высокае без аблокаў. Страшана шмат, вас нічога не лічыцца. Думаеце, што час жыцця зняволеных вернецца, упэўнены, што самі здольны на шмат чаго пакуль на волі. Але пакуль вы маўчыце, нічога не зменіцца. У гэтым тэатры жыцця абралі сябе вы не тую ролю. Верыце, што нехта іншы прыйдзе, ды краты зламае, з'явіцца выратавальнік і зруйнуе муры з бетоны. Але ўласная турбота для вас цікавей так бывае, калі мэты няма і калі не хочацца справядлівых і добрых законаў. На што здольны вы сёння? Адкажыце. Толькі самі сябе шчыра, смела і вольна. Ведаю, што на моўчкі трываць і сядзець, прывыкаць, а яшчэ на што вы здольны. І сустракаем госця з Варшавы і